Вас вітає служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Михаил Синіцын. Глядзіце ў гэтым выпуску. Стальныя поспехі. У Жлобіне прайшлі урачыстасці да Дня металлурга. Крок да прафесіі. У каледжах Беларусі стартавала прыёмная кампанія. З пахам дымку і духмянай юшкі. На Лоеўшчыне прайшоў гастранамічны фестываль. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Напярэдадні прафесійнага свята на беларускім металургічным заводзе разгарнуліся маштабныя ўрачыстасці. Дзень металлурга – гэта выдатная нагода выказаць словы удзячнасці тым, хто штодня ўносіць свой уклад у вялікую агульную справу. Падчас урачыстай цырымоніі ўзнагароджання работнікаў БМЗ першы намеснік міністра прамысловасці Віктор Шчадько зачытаў прывітальныя адрасы ад імя прэзідэнта Беларусі Александра Лукашэнкі, старшыні Савета Рэспублікі нацыянальнага сходу Натальи Качановой и министра промысловости Андрея Кузнецова. Продукция белорусского металлургического комбината, она известна в 103 странах. Значит, она представлена это и в виде арматуры, в виде труб. Значит, большое значение имеют металлокорды, которые сегодня востребованы у шинных комбинатов. Значит, мы отгружаем, значит, продукцию и в Республику Азербайджан мы увеличили практически в 1,5 раза. Галоўным жа падарункам да свята сталі вытворчыя поспехі. БМЗ упэўнена нарошчвае аб'ёмы. У чэрвені тут выплавілі амаль 130 тысяч тонн сталі. Гэта дазволіла прадпрыемству спрацаваць са станоўчай рэнтабельнасцю. На сегодняшний день белорусский металлургический завод осуществляет свою деятельность в непростых условиях сложной конъюнктуры рынка и в условиях высокой конкуренции. Вместе с тем, несмотря на вот эти сложности, предприятие работает и развивается, увеличивает объемы производства. Мы от месяца к месяцу прирастаем. Если говорить о новых инновационных разработках в настоящее время, наш полосовой прокат проходит гомологацию на ведущих предприятиях машиностроительной отрасли. И ряд других наработок есть у предприятия для того, чтобы максимально закрепиться на новых, интересных и более маржинальных нишах рынка. Але за кожным рэкордам заўсёды стаяць людзі. Да свята на БМЗ абнавілі дошку гонару і ушанавалі знакамітыя працоўныя дынастыі, якія з пакалення ў пакаленне застаюцца вернымі сваёй прафесіі. На шляху да дажынак 2026 калінкавічы рыхтуюцца да галоўнага свята хлебаробаў. Сёлета горад прыме лепшых перадавікоў вёскі са ўсёй вобласці. Маштабнае абнаўленне ўключае каля 50 мерапрыемстваў у розных сферах. Шэраг ключавых аб'ектаў ужо знаходзіцца на фінішнай прамой. Працы на пляцоўках вядуцца без выхадных. Як жыхары калінкавічаў успрымаюць такія змены і што новае з'явіцца ў горадзе, ведае Тацяна Пеменёнкава. Перазагрузка года або новы подых калінкавічаў. Менавіта так называюць падрыхтоўку да дажынак 2026. Адно з самых маштабных пераўтварэнняў адбываецца ў цэнтральнай раённай бальніцы. Абноўленыя палаты ўжо ацэньваюць пацыенты. Святлана Барская прыехала ў калінкавіцкі раён з Мурманска. Жыццё павярнулася так, што жанчыне тэрмінова спатрэбілася дапамога ўрачоў. Кажа, умовы, у якіх праходзіць лячэнне, прыемна здзівілі. Все очень благоприятно. Доброжелательно, внимательно. Девочки постоянно тут, медсестры, санитарочки. Все заботливые, все вовремя предоставлено, лечение полноценно. Все хорошо, все чистота у них, порядок, ремонт сделан. Все очень хорошо, приятно здесь находиться. Агульная гатоўнасць калінкавіцкай цэнтральнай раённай бальніцы сёння перавышае 80%. Будаўнічы марафон вытрыманы на выдатна. 9-павярховы тэрапеўтычны корпус ужо цалкам гатовы. Працягваецца праца над хірургічным крылом. На фінальнай стадыі рамонт цэнтральнай раённай паліклінікі. Это два разных абсолютно объекта, до и после. Были разграничены потоки, чтобы пациенты не попадали на территорию, где проводится ремонт. Хотелось бы воспользоваться моментом, поблагодарить пациентов, которые вошли в наше положение. И благодаря им, возможно, мы даже все это сделали, не останавливая процесс, не переселяя кабинеты и никуда не отправляя наших врачей. Ну, в целом, как бы, все идет к своему концу. То есть в середине августа мы закончим работу полностью, и уже будет
100%. Другое жыццё, дзякуючы дажынкам, набывае мясцовая здюшар нумар 1. Будынак спартыўнай школы далёка не новы, яго ўзвялі яшчэ ў 1979 годзе. Але сёння сэрца школы, басейн, перажывае сапраўднае адраджэнне. Старую плітку цалкам дэмантавалі, зрабілі надзейную гідраізаляцыю і паклалі сучаснае ПВХ пакрыццё. Вакол чашы ўжо ўсталявалі новую цёплую плітку. Зараз будаўнікі мантуюць новыя лесвіцы, хвалегасільнікі і сучасныя стартавыя тумбы. У нас пропускная способность, примерно 1500 людей проходит наше учреждение. И мы надеемся, что ввиду того, как преобразилось наше учреждение, в том числе наш плавательный бассейн, к нам будут приходить семейные пары. Это станет их любимым семейным отдыхом. Все будут получать оздоровление, а также это станет мощной площадкой для подготовки спортивного резерва нашей страны. А вось месца, дзе нараджаюцца новыя сем'і, змяняецца да непазнавальнасці. Раённы ЗАГС рыхтуе для маладых маштабны сюрпрыз. Тут не проста абновіць каляровую гаму, для маладых адкрыюць новую залу. Гэта будзе асаблівая прастора, дзе новаспечаныя сем'і змогуць прайсці цырымонію шлюбу ў максімальна ўрачыстай, прыгожай і незабыўнай атмасферы. Те, когда идут в ЗАГС, они всегда представляют, что это дворец бракосочетания. Конечно, у нас очень много меняется, у нас все внутренние помещения отремонтированы почти, что мы уже закончили, остались просто мелкие нюансы, где-то подкрасить, поштукатурить, поменяли напольное покрытие, стены, естественно, потолки, будет еще заменена мебель, проходим процедуру государственной закупки. Больница, спартыўная школа і ЗАГС – толькі вяршыня будаўнічага айсберга. Усяго праграма падрыхтоўкі калінкавічаў да свята налічвае звыш 50 маштабных мерапрыемстваў. Сюды ўключаны не толькі рамонты аб'ектаў сацыяльнай сферы, але і глобальнае абнаўленне гарадской інфраструктуры, маштабная замена камунікацый, мадэрнізацыя дарог, добраўпарадкаванне вуліц. Мы подготовку начали с прошлого года, где был утвержден план мероприятий, который включает более 50 мероприятий, но в общую сумму порядка более 50 миллионов рублей. Не только социальные объекты, но и инфраструктурные объекты, будем говорить. Я бы тут особо выделил, это реконструкция нашей улицы Советской, которая связывает, будем говорить, Минско-Мозырское направление. Это будет вообще кардинально, другой облик города. Это и наружное освещение, это и сама, скажем так, организация дорожного движения, что будет отражаться на большом комфорте передвижения. Галоўнай святочнай лакацыяй стане цэнтральная плошча. Яе дызайн распрацавалі па унікальным праекце. Колеры новай тратуарнай пліткі адпавядаюць афіцыйнай сімволіцы Калінкавіцкага раёна. У афармленні выкарыстоўваюцца блакітны, чырвоны і шэры. Пры гэтым усе будаўнічыя матэрыялы выключна беларускай вытворчасці. Мы прайшліся па вуліцах і спыталі гараджан, чего яны чакаюць от масштабного переутворения. Калинковичи преображаются, готовятся к главному празднику Дожинки 2026. Насколько вы ждете изменений и чего бы хотелось? Вы знаете, за последнее время на самом деле очень радует изменения. Меня 2 недели не было. Приехал такое ощущение, как будто совсем другой город. Площадь уже более становится, вырисовывается картинка, парк меняется. Конечно, это очень радует. Мы ждем с нетерпением окончания всех этих масштабных работ. Изменился вид. Построили и отремонтировали дороги. Инфраструктура тоже. Это и Калинковская районная поликлиника, и дом культуры наш преобразился, и улицы. Калинковичи преображаются каждый день. За этим приятно наблюдать, потому что город меняется и в положительную сторону. У нас сама семья, у меня жена из Москвы, мы сейчас приехали сюда на постоянное время, и вот это вот спокойствие, и та вся инфраструктура, что появляется в городе, это, конечно, очень приятно. Каштоўныя падарункі дажынкі нясуць і далёка за межы горада. У гаспадарцы «Дружба Аўцюкі» разгарнулася буйное будаўніцтва. Тут узводзяць новы малочна-таварны комплекс, разлічаны на 1270 галоў жывёлы. Яго гатоўнасць спецыялісты ацэньваюць прыкладна ў 70%. Гэты аб'ект стане самым вялікім дзеючым комплексам ва ўсёй гаспадарцы. Здесь все новое, построены силосные ямы, сюда входят 2 сарая для содержания коров. Вот они. Там 3-й сарай – это цех раздоя. И 4-й, как сейчас говорят, чем актуальный, это профилакторий для телят. То есть профилакторий мы строим собственными средствами. Строительство сараев мы частично с целью удешевления
строительства, и чтобы меньше кредит на нас был, мы определенные виды работ забрали на хозяйство. Дажынкі – гэта не толькі свята хлебаробаў, але і час грандыёзных падарункаў для горада, які прымае гасцей. На маштабную перазагрузку калінкавічаў з бюджэту выдзелены немалыя сродкі, таму і кантроль за кожным рублём асаблівы, а тэрміны максімальна жорсткія. Часу на разгон няма, усе будаўнічыя і рамонтныя работы павінны быць цалкам завершаны да 1 верасня. Тацяна Пімнёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Гарачая пара на полях под жорсткім наглядам. Супрацоўнікі пракуратуры праводзяць рэйды. У цэнтры ўвагі ўсё, ад чаго залежыць лёс ураджаю. Спраўнасць тэхнікі, наяўнасць запасных частак, захаванне тэрмінаў і бесперабойная праца збожжасушыльных комплексаў. На палеткі разам з прокурорамі выехала і наша здымачная група. Здравствуйте. Областная прокуратура. Как у вас обстановка с готовностью зерноуборочных комбайнов? Все работали? Все работают. Именно готовность, как у вас? 100%. На балансе гаспадаркі «Дружба Аўцюкі» 8 збожжаўборачных камбайнаў і ўсе яны зараз у палях. Каб упэўніцца, што для бесперабойнай працы ўсяго хапае, на складзе правяраюць наяўнасць запасных частак. У разгар жніва любая дробная памылка без аператыўнай замены можа каштаваць гаспадарцы страчаных тонн збожжа. Больших материальных затрат на ремонт у нас не было. Все было текущим ремонтом. Запасные части у нас имеются, но накапливать их не стоит. По мере потребления мы подвозим что-то. Все запчасти на СНАБах, на техсервисе, на других организациях, в Сельмаше все есть в наличии. Асобная ўвага бяспецы. Кантроль за цвярозасцю на працоўных месцах тут строгі. З алкатэстарамі праблем не ўзнікла. Усе прыборы працуюць спраўна, ёсць неабходны запас. Адрас наступнай кропкі рэйду падказаў гул магутнай тэхнікі. Пакінуўшы мехдвор, прокуроры накіраваліся на суседні збожжасушыльны комплекс. На адкрытай пляцоўцы тоны ячменю і рапсу. Надвор'е пераменлівае, таму заканамерна ўзнікае пытанне. Скажите, пленочное полотно у вас есть какое-то, чтобы накрывать кучи, которые находятся на улице? Мы были возле склада, видели сотни пленки лежит. Хватает у вас пленки? Да. То есть, если что, если дождь, непогода, оперативно накрывается? Адной гаспадаркай прокурорскі маршрут не абмяжоўваецца. Наперадзе самае гарачае месца жніва прама ў поле. У адкрытым акцыянерным таварыстве «Прудокская» праца кіпіць самай раніцы. Нагрузка на кожны камбайн сур'ёзная, каля 500 гектараў. Цана кожнай хвіліны вельмі высокая. Стаўку ў гаспадарцы робяць на правераныя кадры. Усе камбайнеры вопытныя, экіпажы цалкам сфарміраваны і гатовы да любой праверкі на трываласць. Топливом обеспечены полностью. Простоя из-за топлива не бывает. Горячее питание двухразовое. Питьевой режим обеспечен. Механизаторы подвозятся, отвозятся. Обслуживание есть. Обслуживающие организации тоже оказывают свою помощь. Где-то в долг, где-то і рассчитывать. І як бы аграрыі не спяшаліся сабраць ураджай да дажджоў, бяспека людзей заўсёды застаецца на першым месцы. Супрацоўнікі пракуратуры пільна правяраюць кожную дробязь. Ад наяўнасці спраўных вогнетушыцеляў у кабіне да кандыцыянера, бо працаваць у 30-градусную спёку без ахалоджвання задача небяспечная. І калі ў ходзе гэтай канкрэтнай праверкі ўсё прайшло добра, то, на жаль, такая ідэальная карціна складваецца далёка не ўсюды. В ходе проверок нами выявляются факты отсутствия достаточного количества исправной техники, нарушения технологий заготовки кормов, правил пожарной безопасности. С начала уборочной кампании прокурорами внесено свыше 30 актов надзора. Выявленные нарушения оперативно устраняются. Надзорные мероприятия в данном направлении будут продолжены. І пакуль кампанія не завершыцца, кантроль не аслабне. Пракуратура працягне сачыць за законнасцю і парадкам на кожным поле. І галоўнае гэтай справе не пакараць, а правесці ўсю кампанію па літары закона. Тацяна Пімнёнкава, Уладзіслаў Казлоў, Ольга Канавалова, тэлерадыёкампанія «Гомель». З палескім каларытам 7-й міжрэгіянальны фестываль «Дняпроўская юшка» сабраў больш за 20 каманд з розных раёнаў вобласці. Які ён ідэальны рэцэпт і каму дасталіся лаўры кулінара? У гастранамічнае падарожжа направілась і наша здымачная група. Спокон веку для людей рака служить улюбленным местом отпочинку и рыбалки. И вот уже 7-й раз фестиваль «Дняпроўская юшка» збирае удзельнікаў на беразе Дняпра. Прэтэндэнтам на перамогу трэба прадэманстраваць творчыя таленты, а галоўнае – прыгатаваць лепшую юшку фестивалю. Мы уху варим по особому рецепту. 500 лет нашему секрету. Мы с далеких берегов, и у нас там свой секретный ингредиент.
Как бухгалтера Лоевского района мы заявляем, что при готовлении ухи нужен точный учет, бухгалтерский учет обязательно, чтобы дебет с кредитом всегда сошелся. И смета расходов должна не превышать доходы. Это старый дедовский рыболовный рецепт приготовления ухи. Она кличется в народе леневой королевской. Это значит, трижды раз лень кипятился, потом делалось общий состав. И получалась настоящая, смотрите какая, жирная леневая уха. От одного вида создается впечатление, так как хочется и покушать. Кожная команда імкнецца здзівіць журы сваім майстэрствам. Хтосьці дадае сакрэтныя спецыі або незвычайныя інгрэдыенты, іншыя робяць стаўку на цікавую подачу. Решили, что в этом году мы выставимся именно в таком средневековом стиле. Какая она средневековая уха? А вот там уже у нас, кстати, повар, который тоже в средневековом, так сказать, исполнении, костюме, он там готовит, работает, и вот он приготовит, и тогда мы ее и попробуем. Да неверагоднага водару страў з рыбы дадаецца і беларуская песня, якая льецца з вуснаў народных калектываў рэгіёна. Атмасфера душэвнасці фестывалю з кожным годам прыцягвае ўсё больш чалавек. Фестиваль «Днепровская уха» – это визитная карточка нашего района. Это место, где каждый может показать свои способности, показать свои таланты кулинарные и творческие. Конечно, хотелось бы, чтобы мы с каждым годом набирали обороты, количество команд увеличилось. Даже, может, наш фестиваль перешел из уровня не межрегионального, а республиканского, для того, чтобы дальше прославлять Лоевскую землю. У гэтым годзе пераможцам стала каманда «Рэчыскі ордэн». Фестываль у чарговы раз паказаў, як просты кацялок з гарачай юшкай на беразе Дняпра здольны падарыць людзям шчырую радасць, душэўную цеплыню і сапраўднае адзінства. Вікторыя Шахарастова, Владзіслаў Казол, тэлерадыёкампанія «Гомель». Сёння ў Беларусі пачаўся прыём дакументаў ва ўстановы сярэдняй спецыяльнай адукацыі. Тысячы абітурыентаў па ўсёй краіне робяць важны крок насустрач будучай прафесіі. У Гомельскім медыцынскім каледжы да сустрэчы паступаючых падрыхтаваліся загадзя. Каб пазбавіць абітурыентаў ад доўгага чакання, асабліва тых, хто прыехаў з іншых рэгіёнаў, электронную чаргу тут адкрылі ўжо о 6 гадзіне раніцы. Ажыятаж узнік яшчэ да афіцыйнага старту. На 9 гадзіны, моманту, калі прыёмная камісія пачала прымаць першыя заявы, у электроннай чарзе ўжо зарэгістраваліся каля 60 чалавек. Поступаю на фельдшера-акушера, хочу жизни спасать, брал целевое в станции скорой помощи в ССМП. Буду учиться. У меня мама работает врачом, поэтому решила пойти по ее стопам, попробовать себя в этой профессии. Мне она, в принципе, очень нравится, поэтому почему бы и нет. У меня сестра отучилась в медицинском университете. Мне тоже нравится эта профессия, люблю помогать людям, общаться с людьми. Вот поэтому иду в профессию. На гэты навучальны год медкаледж плануе прыняць 295 чалавек. Большасць месцаў фінансуецца дзяржавай. Навучацца за кошт сродкаў бюджэту будуць 255 навучэнцаў, а яшчэ 40 атрымаюць адукацыю на платнай аснове. Уся кампанія праходзіць выключна па конкурсе атэстатаў. Таму кожны высокі бал у дакуменце аб адукацыі павялічвае шансы стаць на крок бліжэй да запаветнага белага халата. Срок обучения в нашем колледже после 11 лет по сестринскому делу составляет 1 год и 10 месяцев. По лечебному делу составляет 2 года и 10 месяцев, по зуболечебному делу 2 года и 6 месяцев. Также в этом году мы набираем после 9 классов. После 9 классов мы будем набирать 2 группы на сестринское дело, это 54 человека, и 1 группу 24 человека на лечебное дело. Срок обучения у них будет на 1 год больше, чем в сравнении после 11 классов. Прыёмная камісія чакае абітурыентаў штодня з 9 до 18. Адзіны выхадны дзень – нядзеля. Канікулы яшчэ ў разгары, але для бацькоў школьнікаў наступае гарачая пара. Па ўсёй Гомельскай вобласці пачалі працу школьныя кірмашы. Сёння гэта цэлая індустрыя з сотнямі варыянтаў. Пра тое, дзе можна набыць усё неабходнае да 1 верасня і колькі прыйдзецца выдаткаваць, даведалася Дар'я Дрожжа. Сям'я Яўневіч справу ў доўгую скрыню не адкладвае. Калі расце маленькая модніца, адзенне ў школу выбраць непроста. На цэнтральным рынку яны стратегія – глядзяць на якасць тканіны и универсальность фасону. Вещей практически не осталось, потому что детки быстро растут, и каждый год нужно что-то обновлять, что-то подбирать. Вкусы меняются. Вот. Поэтому смотрим что-то такое современное, модное, стильное.
в их силе. Выбор, я думаю, еще будет большой, поэтому будем думать. Хоць кірмашы толькі адкрыліся, пакупнікоў ужо дастаткова. Бацькі прызнаюцца, галоўная наяўнасць усяго пераліку адразу. А асартымент стракаціць. Ад класічных фартухоў да модных ходзі для старшакласнікаў. І дзелавы стыль пры гэтым вытрыманы. Мне не выбрали одежду, но я вообще-то склоняюсь больше к белым рубашкам и черным штанам без ремней, потому что с ремнями мне не очень нравится, потому что сейчас не в моде. Пока что ничего не взяли, но скоро я уже буду одеваться. Альбомы, цветная бумага, картон, все, ножницы, клей, вообще абсолютно все. Выбираем, прицениваемся. У меня в школе в Израиле разрешается любой цвет майки, главное без разных, вот такой вот. Без узоров? Без узоров. И просто наклеивается наклейка символа школы. Карандаши, и фломастеры, и ручки, и блокноты, и папки. Обязательно покупаем, хотя мы живем в другой стране, но это наша родная страна, здесь наша родина. На пляцоўках ідуць па прынцыпе ўсё ў адным. Тут можна і вобраз сабраць, і партфель напоўніць. Цэны пры гэтым на любы бюджэт. Камплект адзення для хлопчыка ад 110 до 560 рублёў. Для дзяўчынкі ад 100 до 620. Напоўніць рюкзак неабходнай канцелярыі абыдзецца ў суму ад 35 до 220 рублёў у молодших классах, а для старшеклассника от 40 до 225. У нас есть все для того, чтобы собрать рюкзак ребенку в школу. Есть тетради, дневники, обложки для учебников, для тетрадей, ручки, карандаши, ластики, точилки, счетный материал для детей помладше. Есть цветные карандаши, краски. У нас есть одежда на деток с 1 класса и до последнего класса. Например, для этой девочки мы можем предложить спортивный костюм, штаны спортивные, платьюшки, переднички. Все можем предложить. Кірмашы разгарнуліся ў кожным раёне вобласці. У абласным цэнтры галоўная пляцоўка цэнтральны рынок. Дадатковая лакацыя адкрыецца 22 і 23 жніўня каля супермаркета «Алмі». Там школьны кірмаш будзе працаваць з 10 раніцы до 5 вечара. Гандаль арганізаваны так, каб бацькам не давялося аб'язджаць паўгорада ў пошуках патрэбнага памеру. Целью обеспечения спроса населения Гомельской области будет запланировано 22 площадки под реализацию школьных товаров. Будет проведено 94 ярмарки, в том числе 67 выходного дня. Асаблівы ўзор зроблены на прадукцыю айчыннай вытворцы. Гэта жлобінская швейная фабрика, мазырская, дзяржынская, Полесье, Славянка и Коминтерн. Их продукция сертификована, отповедает школьным стандартам и представлена в широком ассортименте. А коллекция предназначена для школьной программы. Это выбранные базовые цвета темно-синий и черные цвета. У нас есть коллекция в поливискозе. Это классические модели: пиджак, жилеты, брюки. Есть модели в джерси, ткань такая а-ля трикотаж. Это для подвижных наших мальчиков. Очень комфортно носить. Есть немножко маленькая коллекция из хлопка. То есть кто любители полностью натуральных тканей, они выбирают, родители и дети, хлопковые коллекции. Пакуль школьники атрымліваюць асалоду ад канікулаў, бацькі ўзброіліся спісамі. Галоўнае паспець до 1 верасня, пакуль ёсць выбор па памеры і бюджэце. Дар'я Дрожжа, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Магія цырка становіцца яшчэ бліжэй. Гомельскі дзяржаўны цырк выходзіць за межы стацыянарнага з унікальным праектам «Шапито 13 метраў». Сёння стартуе захапляльная шоу-праграма «Таямніца егіпецкіх пірамід». Пра тое, якія сюрпрызы падрыхтавалі артысты для жыхароў і гасцей абласнога цэнтра, далей у сюжэце. Бережно хранить многолетние традиции и при этом удивлять смелыми экспериментами — кредо Гомельского государственного цирка. Проект с куполом «Шапито» создан, чтобы дарить праздник людям там, где его ждут. Благодаря своей мобильности этот технологичный шатер может путешествовать по всей Беларуси. Теперь купол раскинулся в Гомеле, предлагая зрителям погрузиться в атмосферу, где каждый чувствует себя полноценным участником грандиозного шоу. На протяжении уже долгого периода времени, это более 4 лет, этот проект гастролирует по городам, более 40 городов, которые сегодня смогли посетить, более 15 тысяч зрителей удивлялись цирковому искусству, сегодня были у нас. И очень приятно, что именно в этот период, в летний период, мы привезли этот проект к нам в город Гомель. Заявки есть, города, которые нас ждут, но мы не всегда можем туда. В начале сезона, весной, планируется, согласовывается маршрут, и мы не отклоняемся маршруту. Бывают те моменты, когда там мы понимаем и нас просят: останьтесь, мы еще не все посетили, но нет, это, к сожалению, нет возможности, потому что в следующем городе уже администратор и вся команда работает и нас ждут.
Программа «Тайна египетских пирамид» поражает воображение с первых секунд. Мастерство эквилибристов демонстрирует филигранную точность баланса. Настоящим украшением шоу стали более 30 видов дрессированных животных и птиц. Во втором отделении зрителей ждет завораживающий Древний Египет. Изящный шоу-балет, эксклюзивные костюмы и масштабные декорации. Под куполом бесстрашно парит белорусское семейное трио «Ступак». Самому юному артисту всего 5 лет. История у нас семейная, так как у нас тема Египта, наш художественный руководитель предложил, что давайте чтобы в конце была семья, у нас романтическая линия сначала идет, потом у нас выбегает ребенок, то бишь все должно быть, закончено, все прям финал такой сентиментальный, некоторые зрители прям прослезились. Увидеть грандиозное зрелище своими глазами можно с 18 июля по 9 августа. Шатер расположился на улице Мазурова, 112, площадка возле Ледового дворца. Не упустите возможность подарить яркие эмоции себе и своим близким. Виктория Шахворостова, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель». Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працаваў Михаил Синицын. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.